Я разумею, што рана. Я ведаю, што надзея амаль няма. Але калі мы не выступім зараз, мы не выступім ніколі. Паслухай, у нас нічога не гатова. Ні фуражу, ні зброю, ні правіанту. Нам патрэбен час, нам патрэбная лепшая падрыхтоўка. Але адна добрая акалічнасць усё ж такі ёсць. У нас людзей амаль няма. Па што нам правіант, калі ў атрадзе ваяроў коткіны слёзы? Эканомія. Спадарства, кава. Вось вам наша падрыхтоўка ў дзеянні. Замест таго, каб справу рабіць, сядзім, п'ем каву, гутарым з жанчынай. А чым табе кампанія нашай гаспадыні не даспадобы? А як вы не разумееце? Мужчынскія справы патрабуюць канфідэнцыйнасці. Паненкам зусім не абавязкова чуць і ведаць пры ўсёй павазе да пані, а што яна можа? Корпіі за ноч вышчыпваць? Бінты рыхтаваць, а? Ох, дружа, зараз цябе моя сестра на корпіі пусціць. Так я жанчына. Такі лёс Бог даў. Што зробіш? Але, напэўна, у панства цэлая армія добраахвотнікаў, раз яны дазваляюць сабе такія выказванні. Прашу дараваць нам, мы не мелі намеру абразіць вашу годнасць. Але пагадзіцеся, вайна не для жанчын. Не, ясны пане, я не пагаджуся. Але і праўда, годзе вам тут сядзець, пара. А я знайду сабе лепшае прымяненне, чым разносіць вам каву і шчыпаць корпіі за ноч, так? Вам жа бракуе людзей. Дык можа быць не час грэбаваць дапамогай. Хаця б такіх, як я, жанчын. Як выглядалі нашыя продкі? Што яны насілі, якім чынам гэта было зроблена? Як гісторыя ўплывала на моду, а мода на гісторыю? У эфіры праграма «Нітка зорка». Мяне завуць Кацярына Ваданосава, я ўмею шыць, вышываць, ткаць і з радасцю падзялюся з вамі сваімі ведамі пра густыя і эстэтычныя перавагі нашых продкаў. І сёння мы пагаворым пра герояў і гераінь паўстання 1863-64 гадоў. Што іх ратавала падчас доўгіх пераходаў, сутычак, бівакоў у лясах і балотах. Мы пагаворым пра паўстанскі строй, пра мужчын і нават пра жанчын, якія насілі яго. Чамара, бікеша, бурка, світа, кунтуш – гэтыя словы незразумелыя нам, людзям 21 стагоддзя. Але, можа быць, праз 150 гадоў нашыя нашчадкі гэтак жа сама будуць здзіўляцца такім словам, як парка, анарак альбо касуха. Назвы мяняюцца, мода таксама, але ва ўсе вякі людзі маюць патрэбу ў адзенні, якое б сагравала і дарыла найкаштоўнейшае цяпло. Дык як уратаваць сябе, калі вы вымушаны спаць на голай зямлі, калі ў вас няма элементарных дабротаў? І яшчэ, што важна, як адрозніць сваіх ад чужых, калі ў вас нават няма элементарна вайсковай формы? Хадземце са мной, я ўсё пакажу і ўсё распавяду. Паўстанне, якое ў беларускай гістарыяграфіі называецца паўстаннем Кастуся Каліноўскага, распачалося акурат сярод зімы. Уявіце сабе, наколькі складана прыходзілася людзям у тых умовах, у холадзе, а ў іх не было ні тэрмабялізны, ні мембранай вопраткі, ні тэрмасаў, ні нават намётаў такіх, як зараз. Верхняе адзенне, прыдатнае для суворага паўстанцкага быту, шылі часцей за ўсё сваячніцы. Маці, сёстры, нявесты, жонкі. Ніякай уніформы проста не магло быць, бо ў кожным фальварку шылі па-свойму, але некаторыя прадметы адзення мелі няўлоўныя агульныя рысы, каб адрозніць сваіх ад чужых. Зразумела, што землі былых Вялікага княства Літоўскай і Рэчы Паспалітай ішлі ў нагу з агульнаеўрапейскай модай, але часы паўстання абудзілі ў людзях настальгію, сантымент да свайго гістарычна абумоўленага шляхецкага касцюма. Канешне, гэта не былі аксамітныя кафтаны і шытыя золатам дэлі, як у 17 стагоддзі, але некаторыя
некаторыя рысы і канструктыўныя асаблівасці пераасэнсоўваліся і зноў уваходзілі ва ўжытак. Адной з самых распаўсюджаных рыс у верхнім адзенні былі зашпілкі-пятліцы. Яны паходзяць са строяў, якія насілі гараджане і рамеснікі яшчэ ў 16 стагоддзі. Такія пятліцы маглі нашывацца і на кажухі, і на світкі сялян-паўстанцаў. Вы, напэўна, чулі, дарэчы, што адным з псеўданімаў самога Кастуся Каліноўскага быў Васіль Світа. І на больш складаную ў кроі бекешы, і на вопратку з экзатычнай назвай Чамара. І вось яна, мая паўстанская Чамара. Што ж гэта за экзатычная такая назва, адкуль яна паходзіць і ў чым адметнасць гэтага віду адзення? Я пачну здалёк. Быў калісьці такі этнограф, фалькларыст Лукаш Галымбёўскі. Ён быў удзельнікам паўстання нават Тадзеуша Касцюшкі, займаўся фальклорам, апісваў побыт, традыцыі, звычаі, песні, нават адзенне. Уже пасля таго, як Лукаш Галымбёўскі апынуўся ў эміграцыі, ён пісаў свайму сыну: «Ты ліцвін, ад ліцвіна паходзіш, і я ліцвін, больш за тое пінчук». Ягоныя працы вартыя ўвагі не толькі палякаў, але і беларусаў, і рускіх, і украінцаў. Але мне больш за ўсё цікавая ягоная кніга, якая называецца «Адзенне жыхароў Польшчы ад найстаражытных часоў да дзён цяперашніх». Яна была выдадзена ў 1830 годзе. І акурат у гэтай кніжцы Галымбёўскі піша пра чамару, што гэта від персідскай сукні, якая зашпіліваецца вісячымі завесамі ля шыі і была вельмі распаўсюджаная ў часы караля Станіслава Аўгуста. Таксама чамару і канфедэратку насіў знакаміты Адам Міцкевіч, які паходзіў з Навагрудка. І ён пісаў пра яе такія радкі: «Вы, маладыя і старыя, мусіце насіць паўстанскія чамары, бо ўсе вы салдаты паўстання, радзімы». Я пашыла сваю чамару з вельмі тоўстага, шчыльнага, нават падвойнага сукна, якое пераплеценае паміж сабою тоненькімі шаўковымі нітачкамі. Яна настолькі цёплая, настолькі трывалая, што, спадзяюся, ніколі не дасць змерзнуць свайму носьбіту. Ну як, здаецца, нічога. Як табе? Не цісне, рухам не вельмі замінае. Можаш шаблю падняць? Галоўнае цёплае. Дзякую. Яшчэ рагатыўка. Трымай. А ты не будзеш мяне слухаць? Канешне, не. Я ўжо ўсё вырашыла. У мяне ўся ноч наперадзе. Я ўсё паспею. Мне падабаецца. Калі б вам сказалі, маўляў, вось перад вамі атрад паўстанцаў-добраахвотнікаў. Кожны з іх апрануты па-свойму, часам яны нават гавораць на розных мовах. Як зрабіць так, каб кожны з удзельнікаў разумеў, дзе ягоныя пабрацімы, а дзе ворагі? Што бы вы прыдумалі? Правільна, гэта мусіць быць штосьці звязанае з патрыятызмам, з гісторыяй, але адначасова маленькае і лёгкае ў выкананні, каб можна было адначасова зрабіць шмат аднолькавых рэчаў. І такім аксесуарам сталі рагатыўкі альбо канфедэраткі. Што гэта такое? Вяртаемся ў майстэрню, пакажу. Рагатыўка – гэта неад'емная частка ўбору паўстанца. Ці паўстанкі, калі жанчына апранутая ў мужчынскае адзенне. Я пакажу зараз найперш, як зняць меркі. Рагатыўка – гэта галаўны ўбор. Таму нам патрэбна вымераць аб'ём нашай галавы. Ці не нашай, а таго чалавека, для якога мы робім гэтую шапку. Все вельмі проста. Мы абарочваем сантыметр вакол галавы і вызначаем яе памер. Трэба рабіць так, каб не вельмі сціскаць галаву, таму што інакш вы проста не ўлезеце ў шапку. Але і не так, каб ён боўтаўся, каб все было больш-менш роўненька і шчыльна. У мяне аказалася 59 сантыметраў. Для роўнасці няхай будзе 60. 60 сантыметраў трэба падзеліць на 4 часткі, таму што рагатыўка – гэта такая шапка з вушкамі-рожкамі, якая складаецца з 4 частак. Гэтыя 4 часткі, адпаведна, дзеляцца вакол галавы. 60 сантыметраў падзеліць на 4 будзе 15, але я мушу дадаць яшчэ 10 па сантыметрыку на кожную частку. Па 16 сантыметраў, бо маленечкі кавалачак тканіны з аднаго і з другога боку у нас пойдзе ўнутр шва. Каб тканіна паміж сабою трымалася, трэба пакідаць невялічкі зазор. 2 кавалкі у мяне ўжо скроеныя, 2 з 4.
Зараз я пакажу, якім чынам трэба рабіць наступнае. У рамане «Над Нёманам» пісьменніцы Элізы Ажэшкі, актыўнай удзельніцы падзеяў паўстання, ёсць такія радкі. У пачатку сакавіка нам загадалі рабіць корпіі і бандажы, шыць прыгожыя кашулі і канфедэраткі. Аж тут сакавік дабягае да свайго канца, а яшчэ не ўсё гатова. Многае мы ўжо зрабілі. Ніводная з нас не мела ніякага свайго шаліка, альбо хоць бы ятвабнага шматка, бо ўсё пайшло на тыя кашулі, каб іх бруд і чарвякі не чапалі. Ужо вялікія скрыні былі запоўнены корпіямі, рознай беласнежнай бялізнай, але канфедэраткі усяго некалькі дзён, як прывезлі для іх авечыя апухі. Вось нашыя 4 дэталі, іх трэба з'яднаць паміж сабою. Я прызвычаілася рабіць гэта па чарзе. Спачатку 2, потым наступную 3, потым 4. Так прасцей. Калі вам цяжка, вы можете загадзя прашыць гэтыя дэталі, проста ўручную зрабіць маленечкую такую прашывачку, але я гэтым не карыстаюся, у мяне рука надбітая, таму я карыстаюся проста булавкамі. Всё вельмі проста, скалываю і потым буду прашываць. Рагатыўка ці канфедэратка самая пазнавальная і амаль адзіная рэгламентаваная дэталь у пярэстым абмундзіраванні паўстанцаў. Адметная рэч – шапка з чатырохвугольным верхам, абшытая ў большасці выпадкаў аўчынай, часта адзіная каляровая дэталь у непрыкметным строі паўстанца. Чаму яна такой формы? Дзе яе прататыпы, карані? Падобныя шапкі першапачаткова насілі татары, з якіх фармаваліся першыя уланскія палкі. Як прынята лічыць, слова «улан» цюркска-татарскага паходжання азначае «хлопец». Па легендзе, гэта былі золатаардынскія найміты, якія з 14 стагоддзя паступалі на службу да князя Вітаўта. Лёгкая кавалерыя з пікамі, шаблямі і лукамі, а пазней лукі былі выцесненыя пісталетамі. Вось такая канструкцыя у нас атрымалася, але гэта сукно. Яго незручна насіць, яно будзе націраць лоб ці, можа быць, патыліцу. Таму нам трэба паставіць яго на падкладку. Ставіць падкладку на цэлую шапку цалкам не мэтазгодна, таму што там яна не патрэбная. Нам трэба ахінуць добрым баваўняным, напрыклад, кавалкам тканіны тыя месцы, дзе шапка судакранаецца з тварам. У мяне гэта бавоўна, паркаль. Я прышпіліваю сваю будучую падкладку да асноўнай часткі рагатыўкі так, каб потым яе можна было вывернуць унутр. То бок я раблю гэта тварык да тварыка. Тварык рагатыўкі, добры бок, і умоўна добры бок маёй падкладкі. Я іх зашпільваю разам. Калі я закончу зашпільваць, мне застанецца пашыць разам, з'яднаць гэтыя 2 кавалкі. Мы можам заўважыць, што на рагатыўцы з'явіўся вось гэты знакаміты квадрат, які адрознівае рагатыўку, канфедэратку ад усіх астатніх галаўных убораў. Акрамя сваёй унікальнай формы, рагатыўка мае яшчэ адну асаблівасць. Яна заўсёды мусіць быць аблямаваная футрам. Часцей за ўсё выкарыстоўвалі проста футра барана. Гэта быў самы даступны спосаб зрабіць шапку больш шчыльнай і такой, якая пабараняла ад холаду. І зараз, уласна кажучы, мне трэба адрэзаць кавалак ад скуры дзеля таго, каб потым яго прышыць да маёй шапкі, і яна будзе гатовая. Вось яна, гатовая рагатыўка. Спосаб адрозніць свайго ад чужога. Гэта больш просты варыянт. Таксама ў мяне ёсць мая ўласная рагатыўка, якую шыла трошкі раней. Я тут, вы бачыце, аблямоўку з такога баваўнянага шнура. Калі вам хочацца зрабіць трошкі больш арыгінальна, вы заўсёды можаце яго выкарыстоўваць. Гэтая шапка пойдзе аднаму з маіх пабрацімаў з клуба гістарычнай рэканструкцыі «Інвіктус 1863», а ў гэтай я буду хадзіць сама. Ніводзін камандзір не пагодзіцца на вашу просьбу. Я не магу падвяргаць атрад небяспецы. Даруйце, але гэта не просьба, гэта прапанова. Я добра страляю, я добра скачу на кані, я добра пераношу холад, голад, боль, і я не збаюся, паверце. Я веру, вы не збаіцеся. Але ўявіце сабе, якая слава пойдзе пра атрад, начальнік якога дазваляе такое. То бок, баязлівец гэта вы. Бо вы перажываеце за сваю рэпутацыю больш, чым за поспех паўстання. Ніхто і ніколі не назаве мяне баязліўцам. Я прашу прабачэння, гэта была вымушаная нападка. Але зразумейце, я буду вам карысная. Вы не будзеце мець ніякага клопату, ніякіх турбот, і вам ніколі не будзе сорамна за мяне.
Тады запомніце. Ні з майго боку, ні ад кагосьці іншага з атрада не будзе аніякіх патуранняў, ані вашаму статусу, ані палажэнню, ані фізычным асаблівасцям. Годзе размова, выходзім о 5:00 раніцы. У вас ёсць яшчэ час падрыхтавацца і перадумаць. Дзякуй. Дазвольце ісці. Ідзіце. Лёс жанчыны – быць дома, карміць, апранаць, натхняць, маўчаць, калі не пытаюць, быць лагоднай, міласцівай, дагаджаць і згаджацца. Нават наступным пакаленням амаль няма што будзе сказаць пра жанчыну ў часы паўстання. Перадавала лісты, насіла зброю пад крыналінам, пякла хлеб, варыла сыр, рыхтавала фураж, лекавала раны. Дзейнасць жанчын мала задакументаваная, малавядомая. Іх барацьба, іх прага быць карыснымі нават высмейвалася і падвяргалася крытыцы, асабліва з боку расійскіх уладаў. Але нягледзячы на дыскрымінацыю, сексізм, забабоны, перадузятасць грамадства сярэдзіны 19 стагоддзя ў дачыненні да жанчын, знаходзіліся кабеты і дзяўчаты, якія нароўні з мужчынамі змагаліся за свабоду свайго краю. Яны кідалі выклік усяму свету. Мы зараз нават не можам уявіць сабе, чаго гэта каштавала. Для таго часу шляхцянка, якая жыве ў мужчынскім атрадзе, удзельнічае ў баях, носіць зброю і мужчынскі строй, гэта форма вычварэнства, распусты. Толькі ўявіце сабе, праз што прыйшлося прайсці жанчынам, якія абралі для сябе шлях вайсковага супраціву. Але яны былі, гэтыя жанчыны, і сталі прыкладам, натхненнем, легендай. Яны сталі гераінямі. І, канешне, удзел жанчын у паўстанні сведчыць пра агромністую розніцу паміж норавамі тут, на землях былой Рэчы Паспалітай Вялікага княства Літоўскага і там, у глыбінях расійскай імперыі. Тут ад'ютанткі, ваяркі, санітаркі, паўнапраўныя удзельніцы, якіх паважалі і якімі захапляліся, а там бяспраўныя маўклівыя цені, пра якіх нават узгадку ў гістарычным нарасе можна не пакідаць, бо навошта? Безумоўна, самай знакамітай удзельніцай, гераіняй паўстання была Ганна Генрыка Пуставойтава. Цікава тое, што яна паходзіла з сям'і расійскага генерала, але выхоўвалася бабуляй-полькай і з яе атрымалася выдатная патрыётка Міхал Цмок. Такое імя яна ўзяла сабе, калі далучылася да паўстання і далучылася да атрада Мар'яна Лангевіча, дзе была ад'ютанткай. Пра яе смеласць хадзілі легенды. Пасля паразы паўстання яна была вымушаная эміграваць, апынулася ў Парыжы, нават удзельнічала ў парыжскай камуне, была параненая на барыкадах, яе непрытомную адтуль вынеслі, а потым яна ўрэшце выйшла замуж, нарадзіла 4 дзяцей, але, на жаль, памерла даволі рана, ў 43 гады ад сардэчнага прыступу. Яе сэрца проста не вытрымала. Яшчэ аднымі знакамітымі удзельніцамі паўстання былі Марыя Пятровічава і Зоф'я Дабранокі. Марыя Пятровічава, замужняя кабета, ў 22 гады далучылася да паўстання, каротка абрэзала сабе валасы і пайшла ў лес ваяваць. Вельмі хутка яе атрад быў акружаны, перабіты, яна засталася бадай што адна, але да самага апошняга змагалася. Царскія войскі прапанавалі ёй здацца, але яна адмовілася, сказаўшы, што гэта не будзе ўчынкам гонару. Да апошняга яна стаяла з харугвай, адстрэльвалася, аднаго казака забіла, другога параніла, пад трэцім забіла каня. І ўрэшце рэшт яе цела проста пасеклі кулямі. Потым з яе цела здзекваліся. Сітуацыя яшчэ была больш жахлівая, бо Марыя чакала на дзяцей. Яна была цяжарная двайнятамі. Потым царскія войскі не аддавалі яе цела сваякам і прасілі за яго агромністы выкуп. І сваякі выдалі гэты выкуп, а адзенне Марыі захоўвалася акрываўленае, страшнае, парванае, як сямейная рэліквія. Яшчэ адна знакамітая удзельніца паўстання Зоф'я Дабранокі. Яна была дачкой расійскага камісара паліцыі, але таксама, як і Ганна Пуставойтава, далучылася да атрада Мар'яна Лангевіча. 9 лютага яна далучылася да паўстання ў якасці санітаркі, а ўжо 10 лютага ёй трэба было браць у рукі зброю і змагацца, таму што людзей страшэнным чынам бракавала. Не прайшло і месяца, як Зоф'я Дабранокі разам са сваёй сястрой і яшчэ адной сяброўкай была расстраляная. У яе патрапіла 8 куляў. Зразумела, пасля такога выжыць ужо было немагчыма. І такіх прыкладаў было шмат. І калі мне кажуць, што ўдзел жанчыны – гэта маўчанне, пакора, дом, дзеці, кухня, то мне заўсёды хочацца запытацца,
А ці маюць смеласць, годнасць, гонар, любоў да радзімы, яскрава выражаны гендер? Мне падаецца, гэта катэгорыі, якія ўласцівыя любым людзям добрай волі. І сарваўся з магілы, узляцеў над лесам, паветраным шляхам дасягнуў цёмнага неба і загукаў да мігатлівых зорак, да серабрыстага млечнага шляху «Глорія Віктіс». А шпаркі вецер ляцеў і ляцеў ад невядомай, безыменнай, вялікай лясной магілы, несучы ўсё далей і далей у прастору, у час, у памяць, у сэрцы, у будучыню свету, трыумфам далёкай будучыні акрылены вокліч «Глорія Віктіс». Пора.